Вітаю вас, мої шановні сябри, на каналі Вохра Сервіс. І у дадений момент на нашому столі знаходиться смартфон з білим дисплейним модулем Xiaomi Redmi Note 4. С проблемой не включается. Натискаем на кнопку Power. И можно удосконалиться, что сапраўды апарат не падае прыкметаў жыцця. Перад тым, як спрабаваць паставіць яго на падзарадку, бо можна падумаць, што проста ў ім акумулятар разраджаны, трэба зрабіць замеры на USB раздыме. На той выпадак, каб няспраўны смартфон не мог прывесці да псавання тэставага абсталявання. Падтыкаем пераходник. Включаем мультиметр у режим прозвонки. Чорный земля, червоным проходимся по пинах USB канала. Перший крайний звонится накратко, дата канал, другий дата канал и еще один крайний звонится накратко. Что ж, адразу нам удалося высветліць, што плюс 5 вольт USB у нас знаходзіцца у кароткім. Пераводзім мультиметр у режим тэставання дыёдаў і давайте з вами замеряем падзенне напругі на дата канал. Мяняем шчыпу месцамі, чырвоны ставім на зямлю. Першы дата канал 772 мВ падзення напругі. Другі дата канал 773 мВ падзення напругі. По дата каналах все нормально. Таким чином разбираем смартфон и будем шукать виновника короткого замыкання. Зараз нам трэба звузіць вобласць пошукаў. У нас ёсць маленькая плата, на якой власна знаходзіцца USB раздым, і ёсць main. Main і плата, на якой знаходзіцца USB раздым, звязаны паміж сабой вось гэтым шлейфом. Значит, зараз шлейф прищеплены, сувязь паміж маленькой платой и великим мейном есть. Ставим мультиметр у режим прозвонки и зноў замеряем сопротивление на пинах USB раздыма. Плюс 5 вольт у коротким. Дата каналы нормально. Земля и повинна на землю звониться. Берем спуджер. Отщепливаем шлейф, порушающий коннект паміж великим мейном и маленькой платой. Зноў вымираем сопротивление. Короткая с плюс 5 вольт USB у нас зникла. Земля на землю повинна звониться. Таким чином робим выснову, что с маленькой платой, на якой знаходится USB раздым, у нас все добро. Проблема у нас на мейне. Шукаем сервис-мануал. Достали мы
Main адчапілі ахоўны экран над працэсарам. Ён адзіны, які не запаяны, дзякуй Богу. І правялі пэўныя замеры мультиметрам, мералі абвязку вакол кантролера сілкавання кандэнсатараў у кароткім не выяўлена. Потым правялі замеры на другім баку мэйна. Вось тут, прыгадаю, знаходзіцца каннектар, які адказвае за USB камунікацыю. І апынулася, што вось гэты кандэнсатар у нас звоніцца накратка, і побач з ім супрэсар таксама звоніцца накратка. Выпаивать, конечно, я их не буду, бо хутчэй за ўсё не яны вінаватыя, проста закарочаны пятакі, на якія яны запаяны. Віноўнікам хутчэй за ўсё у нас з'яўляецца якая-небудзь мікруха. Давайте з вами зараз сядзем за сервіс-мануал, за схему размяшчэння кампанентаў і паспрабуем разабрацца, хто ж у нас патэнцыяльна галоўны віноўнік карытыша па ланцугу 5 вольт USB. Перад намі схема размяшчэння кампанентаў на main нашага Xiaomi G801. Гэта і ёсць вышэй адзначаны коннектор. Злева знаходзіцца кандэнсатар C801 і супрэсар FV801, якія звоняцца накратка. Зараз пераходзім да сервіс-мануала, забіваем у пошуку C801 і бачым, што кандэнсатар C801 і супрэсар FV801 у нас прывязаныя да сігнала V-Bus. Гэта азначае, што сігнал V-Bus у нас прасаджаны на зямлю. Давайте з вами глядзім, у логіцы якіх мікрасхемаў удзельнічае дадзены сігнал. Таму у пошуку забіваем V-Bus. Пошук. Першая мікруха, гэта у нас хутчэй за ўсё будзе кантролер сілкавання U301. І другая мікруха у нас U802 BQ2425X QFN. Чарджер подзарадкі. Зноў вяртаемся да схемы размяшчэння кампанентаў. Яшчэ лявее бачым U802. Вось ён, чарджер подзарадкі. Ён мае малюнак вывадаў, які напамінае наўбучныя шым-кантролеры. Такая мікруха наўбучнага ўзору. Вось гэтую мікрасхему мы ў першую чаргу будзем выпаивать. Дзеля гэтага нам спатрэбіцца выпаяць маленькі экран. Будзем яе выпаивать і замяраць мультиметрам, ці знік каратыш з лініі 5 вольт USB. Паднялі мы, шаноўныя мае, маленькі экранчик, і пад ім знаходзіцца чарджер BQ24196. Тут выявіліся яшчэ два кандэнсатары ў кароткім. Вось гэты вось выявіўся, і вось гэты вось маленькі. Гэта пацвярджае нашу гіпотэзу, што менавіта на гэтым мэйне здох чарджер падзарадкі. На плаце Lenovo P780 я знайшоў такі ж самы чарджер падзарадкі, які мы будем перасаджваць на main Xiaomi.
Промежковый вынік. Значить, чарджер подзарадки BQ24196 мы спаяли, але ж, на жаль, каратыш у нас не знік, а знік ён пасля выпайкі ахоўнага супрэсара, які мае маркіроўку BD. Прыйшлося, канешне, перад гэтым выпаяць і кандэнсатар, каб удасканаліцца, што ён у спраўным стане. І вось што цікава. Вось тут унізе родны чарджер подзарадкі. Каля ключа першы і 24 піны адпавядаюць ланцугу V-бус. Я іх празваніў на зямлю, яны на зямлю не звоняцца. Нібыта мікрасхема родная, спраўная. Але ж трэба памятаць, што супрэсары проста так не паляцца. І таму, канешне, нягледзячы на тое, што гэтыя вывады не паказваюць каратыша, супраціўленне на іх можа быць заніжана. Таму я прыняў рашэнне ўсё ж такі зняць з донарскай платы Lenovo P780 BQ24196 і запаяць яго на main Xiaomi. Па ланцугу V-бус супрэсар вышэйадзначаны ідзе у пары з кандэнсатарам. Я проста ўзяў, выпаяў ад гэтай пары з Lenovo P780 супрэсар і мы яго запаяем на Xiaomi. BQ24196 я буду рэдболіць. Дзеля гэтага я капнуў кроплю флюса Мартин, насыпаў туды пэўную колькасць шарикаў, перамяшаў, і яны добра чапляюцца за зонт, і зонтом я іх расклаў па выводах. І зараз буду аплаўляць. Бярем фен і аплаўляем. Таким чынам мы атрымліваем раўнамернае размеркаванне олава па ўсіх пятаках. Ну і, канешне, каб убачыць, ці прывялі нашыя маніпуляцыі да поспеху, трэба падштурхнуць акумулятар, бо на яго банках 2,7 вольта, на канектары 0, таму што кантролер акумулятара перапыніў глыбокі разрад, заблакаваў акумулятар. Гэтым самым ён заблакаваў і магчымасць падзарадкі акумулятара з самім смартфонам. Зараз мы малым токам штурхаем акумулятар у абыход кантролера, падымаем узровень напругі малым токам. І настаў момант ісціны. Давайте паспрабуем подключить подзарадку.
з'явіўся лагатып Xiaomi. Спажыванне тока у нас 1 ампер 260 миллиамперов. Хутчэй за ўсё, такім чынам працы будуць скончаныя. Тридцатка. Зарад пайшоў. Такім чынам, шановныя мае, будем завяршаць гісторыю рамонта Xiaomi Redmi Note 4 з карытышом па ланцугу 5 вольт USB. Усе функцыі смартфона правераны, яны ў працоўным стане. Канешне, выявіліся яшчэ дадатковыя паралельныя праблемы. Першая з іх звязаная з дысплейным модулем. Адчынім прыкладанне са светлым фонам, напрыклад, налады. І можна ўбачыць, што ў нас чорныя плямы на экране. Таму дысплейны модуль цалкам мы будем менять на новый. Проблема наступная заключалася ў тым, што неяк меню сябе не вельмі карэктна паводзіла. Мы гартаем старонку, адпушчаем палец, яно хлоп, вяртаецца назад да самага першага радка. Третья праблема заключалася у моцным нагреве працэсара і вельмі хуткім разрадзе акумулятара. Наколькі я зразумеў, акумулятар тутка ўжо не першай свежасці, яму дасталася. Але ж тым не менш, нават для полудохлага акумулятара разрад быў вельмі хуткім. Нават у рэжыме сна смартфон выядаў акумулятар. Гэтая праблема, наколькі мне стала вядома, была звязана з глючнай прошыўкай Global 9.6.1.0. Таму і праблема глючнага меню наладаў і моцнага нагрэва працэсара, калі пастаянна з 10 працуюць 3-4 ядра, вырашылася абнаўленнем па Wi-Fi на 10-ю прошивку. Давайте з вами адчынім праграму Droid Info, і можна заўважыць, што калі мы пакідаем смартфон у спакоі, то фактычна на мінімальных часцінях працуе толькі одно ядро. На гэтай станоўчай ноце я развітваюся з вами. Да пабачэння на канале Вохра Сервіс падчас наступнага рамонту.